Дорогие браты и сестры, сегодня збираемся у касцеля на супольную эўхарыстыю, каб святкаваць урачыстасць найсвяцейшай Панны Марыі Астрабрамскай, маці міласэрнасці, галоўнай заступніцы нашай гродзенскай дыяцэзіі. Некалі у далёкім XVI веку біскуп віленскі Войцех Табар павесіў над так званай острай брамай у Вільне образ Маці Божай. І калі пачаліся цуды, калі людзі пачалі атрымліваць ласкі за заступніцтвам Маці Божай, таксама збудавалі капліцу, а образ укаранавалі. Святы папа Пій X дазволіў на спецыяльную святую імшу у гонар найсвяцейшай Панны Марыі, маці міласэрнасці. Менавіта сёння фармулярам гэтай святой імшы мы будзем разам маліцца на супольную. У той час Бог паслаў анёла Габрыэля у горад Галілейскі, які называўся Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл увайшоў да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў яго і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку у Пана. І вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам найвышэйшага, і дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі яго. І валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі ж я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй. І ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай. Бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Дарагія браты і сёстры, як ужо пачулі на пачатку святой імшы, некалі віленскі біскуп Войцех павесіў образ Маці Божай на браму. Што гэта за брама? Калі мы прыедзем у сучасны Вільнюс і убачым гэтую браму, яна дзесьці там у сярэдзіне горада, праўда? Якосці там можна пахадзіць і найсці тую браму, недалёка ад вакзала. Але некалі гэта была брама горада. Вільня мела прывілей пабудаваць абарону. На адной з брамаў уваходу ў горад біскуп павесіў вобраз Маці Божай, як бы давяраючы яе апецы ўсіх тых, хто ў гэты горад будзе ўваходзіць. І як бы давяраючы яе таксама апецы тых, хто будзе падыходзіць да гэтага гораду з злымі намярэннямі, каб яна не толькі благаславіла тых, хто ўваходзіць, але і бараніла ад тых, хто прыходзіць са злом, з нянавісцю. Ён фактычна даверыў жыццё гэтага гораду Маці Найсвяцейшай, яе заступніцтву, яе апецы, яе абароне. І, мае дарагія, сёння, калі мы чулі літургію слова, на пачатку мы пачулі чытанне з кнігі прыпавесцяў Саламона. І так кажа мудрасць Божая. Касцёл як бы укладае гэтыя словы Божай мудрасці у вусны Найсвяцейшай Панны Марыі.
Касцёл прагне, каб мы слухали гэтай мудрасці, якая давярае сваё жыццё Богу і найсвяцейшай Панне. Сёння мы святкуем урачыстасць найсвяцейшай Панны Марыі, галоўнай міласэрнасці, галоўнай заступніцы Гродзенскай дыяцэзы. Мы таксама можам сказаць, што і наш гродзенскі біскуп некалі даверыў апеку над усёй нашай дыяцэзіяй Маці Божай міласэрнасці. У нас яна асабліва знаная, таму што яна тут вельмі побач, праўда? Можна сказаць так, на выцягнутую руку. Я памятаю, моя бабця мне распавядала, што некалі ў Вільню пешком хадзілі, праўда, на урачыстасць Маці Божай. Я так прыкіну, думаю, Боже ж мой, где тая Вільня? Як туды пешком? А хадзілі пешком, таму што гэта вельмі блізка. І менавіта некалі біскуп Гродзенскі таксама даверыў апецы Маці Божай, якая тут побач з намі, якую мы ўсе ведаем, якой мы таксама ходзім і давяраем. Ну, можа, цяпер больш складана, бо мяжа, вось такое жыццё яно нашае. Бо гэтыя палітычныя ўклады таксама уплываюць на нашу веру, але тым не менш мы ведаем, што гэта наша Маці Божая, якой мы давяралі і нашыя бацькі і продкі ў пакаленнях свае радасці, турботы, клопаты, занасілі просьбы і, напэўна, таксама атрымлівалі за яе заступніцтвам ласкі. Тыя, хто быў у вострай браме, бачылі, напэўна, тыя непералічаныя вота, якія знаходзяцца ў капліцы Маці Божай міласэрнасці, якія сведчаць пра тое, што праз Марыю Бог абфіта удзяляе чалавеку ласкі. Мои дарагія, вобраз Маці Божай Астрабрамскай – гэта вобраз Маці міласэрнасці. Яна як бы яўляе нам яшчэ Бога, які знаходзіцца на гэтым вобразе ва ўлонні найсвяцейшай Панны Марыі. Бога, які у галоўным яго атрыбуце міласэрнасці. Што такое міласэрнасць? Гэта любоў і прабачэнне. У сённяшнім другім чытанні мы пачулі, што ён не дзеля ўчынкаў справядлівасці, якія мы ўчынілі, але паводле сваёй міласэрнасці збавіў нас праз купель адраджэння і аднаўлення ў Духу Святым. Бог праз хрост збавіў нас не дзеля нашых учынкаў, а дзеля сваёй міласэрнасці, дзеля сваёй любові, у якой ён прагне прабачаць. І менавіта сёння вобраз Маці Найсвяцейшай адкрывае нам галоўную прыкмету Божай любові. Бог любіць нас ні за што. Бог любіць нас не за нашы ўчынкі, не за нашу справядлівасць. Бог любіць нас, таму што Ён нас любіць. Больш таго, Ён нават калі мы аказваемся Яму невернымі, гатоў прабачаць. І ў гэтым істота Божай міласэрнасці. У гэтым істота Божай любові, які не за тое, што мы нешта ўчынілі, што мы нешта зрабілі. Нам часам здаецца, нам хацелася б, можа, так. Ну, вось мы тут намаліліся, ружанчыкаў надгаварывалі таго, і таму Бог нас любіць. Не. Як Святое Пісанне кажа, Бог нас любіць, полюбіў тады, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. І гэта найважнейшая прыкмета Божай міласэрнасці, любові, якая даецца задарма і якая умее прабачаць. І сёння, як бы гэтая мудрасць Божая, пра якую мы пачулі ў першым чытанні, нам кажа, услухайцеся. Праз вусны Марыі услухайцеся ў гэтае слово. Даверце сваё жыццё Богу. Будьце да Яго падобнымі. Давяраючы сваё жыццё Найсвяцейшай Панны Марыі, яна запрашае нас, каб мы наследавалі Бога ў Яго міласэрнасці. Каб мы былі міласэрнымі ў гэтым свеце. Каб мы былі інструментам, які Бог выкарыстоўвае, тую прыладу, каб сведчыць пра сваю прысутнасць у свеце.
Маці милосердности говорит нам про милосердного Бога для того, каб мы были милосердными. Каб люди, якія не вераць, люди, якія знаходзяцца здаля ад касцёла, якія нічога не чулі пра добрую навіну, гледзячы на нашае жыццё, бачылі милосердного Бога. Таму што бачылі сярод нас любоў, якая ўмее прабачаць. Мае дарагія, гэта галоўны фундамент жыцця. Любіць і ўмець прабачыць. Любіць другога чалавека і ўмець прабачыць, калі ён памыляецца. Таму што і мы таксама памыляемся. І кожны з нас гэтай милосерднасці чакае. І негдзе ў Святым Пісанні мы можам прачытаць слово: калі вы не прабачыце, то і вам Бог не прабачыць. Мае дарагія, углядаючыся сёння у постаць Найсвяцейшай Марыі Панны Вострабрамскай, няхай гэтая мудрасць, якой яна сёння з намі дзеліцца, будзе таксама мудрасцю нашага жыцця. Каб мы, як некалі біскуп Віленскі, умелі даверыць сваё жыццё Маці Божай. Каб, услухоўваючыся ў яе словы, так як яна некалі на вяселлі ў Канні Галілейскай, пачулі: зрабіце ўсё тое, што ён вам скажа. І, убачыўшы милосердного Бога, мы пастараліся быць милосерднымі. Аман.